Вас вітае інфармацыйныя службы тэлеканалам КТБ, я Леся Ушакова. У эфіры навіны час мясцовы сёння ў выпуску. Усенароднае абмеркаванне. На гэтым тыдні беларусы змогуць азнаёміцца з праектам Канстытуцыі. У краіне казачных прыгод. Раённая навагодняя ёлка прайшла ў Маладзечні. У рамках акцыі «Нашы дзеці» установа адукацыі раёна таксама наведалі міністры ўнутраных спраў і па надзвычайных сітуацыях. Падарыць свята тым, каму найбольш патрабуецца ўвага. У вёсцы Чарты Чысцінскага сельсавета з надыходзячым Новым годам віншавалі шматдзетнага тату. У Беларусі на гэтым тыдні пачнецца усенароднае абмеркаванне праекта Канстытуцыі. Дакумент з'явіцца ў сродках масавай інфармацыі і на партале Нацыянальнага цэнтру прававой інфармацыі. Азнаёміўшыся з праектам галоўнага закону краіны, беларусы змогуць накіраваць свае прапановы ў парламент, адміністрацыю прэзідэнта, Нацыянальны цэнтр прававой інфармацыі, а таксама ў СМІ. Урад чакае шырокага водгуку і канструктыўных прапаноў ад жыхароў краіны. Канкрэтны тэрмін для грамадскага абмеркавання пакуль не адводзіцца. Усё залежыць ад актыўнасці грамадзян. Прежде всего, я хотела бы, чтобы люди тогда, когда смотрели вот те внесения, дополнения, изменения в основной закон нашей страны, Конституцию, прежде всего оценили вообще все происходящее в мире. Ту ситуацию, которая происходит и складывается сейчас вокруг нашей страны, в целом во всех странах. В основе должно быть именно это. А тогда, прочитав основные положения Конституции, собственно говоря, это же небольшой документ, он прост в своем прочтении, он прост для восприятия каждого человека. Увидеть, что ждет твою страну в будущем. И вот если человек это сможет оценить и постарается это сделать, да, может быть, с критической точки зрения, возможно, но мне кажется, люди должны просто отнестись к этому с пониманием, что это, вот понимаете, прошло то время, когда кто-то думал, что есть кто-то, кто должен за тебя подумать, решить. Сейчас то время, когда каждый должен понимать меру своей ответственности за будущее своей страны. Мы рассчитываем на то, что наши люди, наши граждане активно откликнутся, внесут свои предложения, которые будут впоследствии учтены и доработаны в ходе следующего этапа. Следующий этап – это по результатам всенародного обсуждения на различных диалоговых площадках, встречах, коллективах, просто обсуждение граждан. И мы выйдем на реальный, конкретный текст Конституции. У Беларусі устаноўлены тарыфы для насельніцтва ў сферы жыллёва-камунальнай гаспадаркі на будучы год. У разліку на тыпавую двухпакаёвую кватэру з 3 жыльцамі пры нарматыўным спажыванні паслуг тарыфы павысяцца ў межах 5 умоўных адзінак у эквіваленце. Павышэнне будзе праведзена ў 2 этапы. З 1 студзеня на жыллёва-камунальныя паслугі за выключэннем ацяплення на 11 рублёў, а з 1 чэрвеня наступнага года на цеплавую і электрычную энергію, газ прыродны і звадкаваны на мэты ацяплення. Сума складзе крыху больш за 3 беларускія рублі. Ва ўмовах росту плацяжоў будзе прадоўжана работа па дзяржаўнай падтрымцы насельніцтва праз прадастаўленне безнаяўных жыллёвых субсідый. Такія субсіды прадастаўляюцца пры ўмове, што кожны месяц сума камунальных плацяжоў сям'і перавышае 20% іх сярэднемесячнага даходу ў горадзе і 15% у сельскай мясцовасці. У краіне казачных прыгод. Штогод дзеці і падлеткі з усіх устаноў адукацыі збіраюцца на раённую ёлку ў палацы культуры. Якія сюрпрызы чакалі удзельнікаў свята ў рэпартажы Аллы Маркелавай. Адчуць сябе сапраўднай прынцэсай ці добрай феі, пераўтварыцца на пару гадзін у казачнага эльфа ці ката ў ботах, закружыцца ў дзіўным танцы пад дзівосную мелодыю, паўдзельнічаць у розных конкурсах-гульнях. Вось так пачаліся канікулы для дзяцей, якіх запрасілі на раённую ёлку пад патранатам старшыні Маладзечынскага райвыканкама. Мерапрыемства традыцыйнае, але кожны год арганізатары прыдумваюць нешта новае для сваіх гасцей, каб сцэнарый свята ніколі не паўтараўся. Мне помогала делать его мама. Мы ему придумали из своей головы фантазию. Я сегодня принцесса. Мы с мамой придумали взять сетку черненькую и бусинки пришить. И их пришить к платью. И получилось платье.
Уваходны білет на раённую ёлку – гэта выдатная вучоба, перамогі ў творчасці, спартыўных турнірах, валанцёрская дзейнасць. Не забылі арганізатары запрасіць хлопчыкаў і дзяўчынак з мнагадзетных, апякунскіх, прыёмных сем'яў. Акцыя «Нашы дзеці» ў раёне працягваецца. Сотні малышоў і падлеткаў ужо атрымалі падарункі, а іх бацькі і педагогі змаглі выказаць і свае пажаданні спонсарам, чыноўнікам, прадпрымальнікам, якія завітвалі ў дамы установы адукацыі і здароўя. Атуліць клопатам і увагай кожнае дзіця перад каляднымі і навагоднімі святамі – вось галоўны арыенцір дзейнасці для дарослых на працягу апошніх год у снежні-студзені. Уходящий год – год народного единства. И сегодня вот этот фундамент, который был заложен в этом году, дорогие дети, особенно это, наверное, больше относится к вам, потому что, входя уже в подростковую жизнь, входя во взрослую жизнь, мы должны ценить и понимать, в какой стране мы живем, любить нашу страну, любить наших родных и близких, уважать наших друзей. С наступающим вас Новым годом! Добра, благополучия, удачи и крепкого здоровья! У вялікай зале Палаца культуры дзяцей чакаў навагодні сюрпрыз – казачнае тэатралізаванае прадстаўленне з удзелам артыстаў дадзенай установы, а яны заўсёды здзіўляць умеюць нават самага патрабавальнага гледача. Па сакрэту ўсяму свету, удзел у казачным спектаклі прымалі не толькі ўдзельнікі творчых калектываў палаца, дарослыя дзеці, але і работнікі, якія не маюць ніякіх адносін да сцэнічнай дзейнасці. Тым не менш, шоу атрымалася яркім, прыгожым, дынамічным, дзе нібы ў калейдаскопе раз-пораз змяняліся карцінкі, і казачныя героі здавалі экзамен на бакалаўраў навагодніх навук, выконвалі добрыя пажаданні і жадалі ўсім радасных святаў. Наше представление самое красочное и яркое, потому что я сегодня буду являться лучшим учеником-волшебником. Я должен выполнить задание от Дедушки Мороза, исполнив заветное желание Simple Dimple. А мое самое-самое заветное желание – это, конечно же, научиться рисовать. Вот с этого и начинается наше путешествие. Сначала мы знакомимся с художником, потом у нас крадут все краски, злые-злые королевы. Краски у нас не простые, а волшебные. А что будет дальше, вы узнаете, когда посетите нашу елку. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. Міністр унутраных спраў Іван Курбакоў у рамках акцыі «Нашы дзеці» наведаў выхаванцаў Радашковіцкага вучэбна-педагагічнага комплексу «Дзіцячы сад, сярэдняя школа». Супрацоўнікі міліцэйскага ведомства ўжо доўгі час з'яўляюцца шэфамі навучальнай установы. Праваахоўнікі перадалі падапечным не толькі салодкія прэзенты, але і мэблю для навучальных класаў, спартыўны інвентар. Дзеці падрыхтавалі для гасцей тэатральную пастаноўку, пераўвасобіўшыся ў персанажаў з Алісы ў краіне цудаў. Таксама на сцэне выступіў заслужаны калектыў Рэспублікі Беларусь ансамбль песні і танцаў унутраных войскаў Міністэрства ўнутраных спраў. Не абышлося і без традыцыйнага карагода вакол навагодняй ёлкі. Я хочу поздравить всех наших граждан с наступающим Новым годом. В первую очередь, конечно, детей, чтобы они всегда улыбались. И такую акцию мы проводим на территории всей республики. Что касается благотворительности, в этом году мы немножко вывели на новый уровень. Мы стараемся помогать детям, попавшим, мягко сказать, в сложную ситуацию. Детям, которые заболели, которые являются детьми-инвалидами, оказываем помощь семьям. Калі дзеці – гэта галоўнае. Рэспубліканская акцыя пад сімвалічнай назвай «Нашы дзеці» працягвае крочыць па краіне. Кіраўнікі арганізацый і дзяржаўныя служачыя віншуюць з навагоднімі святамі сем'і, якім найбольш патрабуецца ўвага. У канцы мінулага тыдня дэпутат Нацыянальнага сходу Беларусі Олег Семянчук наведаў вёску Чарты Чысцінскага сельсавета. На месцы пабывала і наша здымачная група. Ціхая заснежаная вуліца, невялічкая хатка. Каля парога разам з татам чакаюць навагодняга цуда трое детак. Ждете Новый год? Да. А что вы ждете от Нового года? Подарки. Раз к Новому году ждете подарки, то вот мы какие-то подарки, давайте я вам и вручу. Держи. Это тебе, это вот тебе, а это тебе. У гэты дзень радасці падарункі маленькім беларусам прынёс намеснік старшыні пастаяннай камісіі па працы і сацыяльных пытаннях Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь 7-га склікання Олег Семянчук. Цукеркі, садавіна і персанальныя прэзенты, вершы для гасцей і віншаванні ад Деда Мороза. У канцы года добрыя словы і падтрымка неабходны кожнаму. Депутаты и все руководители, да и все люди Беларуси в этот праздник желают друг другу добра. И я уже посещал и Венецкий
дом-интернат для детей и другие учреждения для детей. И вот сегодня приехали мы в семью. Узнал об этом в семье буквально несколько дней назад, что отец воспитывает 3 детей, несовершеннолетних детей. Дети красивые, что он заботится, что переживает о своих детях. Это замечательно. Потом они заслуживают всякой помощи, всякого поощрения, всякого содействия в решении тех проблем, которые у них и бывают, и есть, и просто в добром слое. Вот такие посещения, визиты в регионы, прием граждан, и даже вот и новогодние праздники, это вносит какие-то новые, узнаешь новые проблемы, какие есть у людей, чтобы их потом решать. Сям'я Носавых жыве сціпла, але вельмі дружна. Разам яны прыдумваюць гульні, мараць пра будучыню, збіраюць мадэлі танкаў і рашаюць няпростыя жыццёвыя задачы. Малодшаму Платону 5 гадоў, Лізе 7, старэйшы 8-гадовы Елизар, татаў памочнік. Мой папа хороший. Он умеет очень вкусно готовить. И он сам ремонтирует свою машину. Ему никто не помогает. Такое, когда он просит меня помочь, просит принести инструменты, там это сделать. И никто ему не помогает, он сам аккумулятор делает, там коробку передач ставит, снимает, покупает запчасти. Помогаю ему ремонтировать машину, там помогать готовить. Ну, я сам не умею, а вот резать умею. Но иногда я и бабушке помогаю. Пылесосить дом, там убирать кровати, там все умею. Віктор Іванович заўважае, што сумаваць няма калі. Вельмі шмат клопатаў. Ён гаспадар у хаце, які выконвае не толькі мужчынскую працу. Сцірка, уборка, прыгатаванне ежы – усё трымаецца на моцных татавых плячах. Віктор заплятае косы дачушцы і вучыць спраўляцца дзяўчынку самастойна. 4 гады назад маці пакінула сям'ю. Бацька адзін выхоўвае 3 дзяцей. Дапамагае бабуля. Я с таких маленьких лет с ними, с пеленок практически. И не знаю, если их не будет, я не знаю, что буду делать. Как-то привык уже. Вот из-за этого Платон вот со мной ближе, больше. И со мной рядом тут и спит. Дальше не хочет уходить никуда. Я не знаю, как его в школу отправляем. Придется вот так вот придется сидеть в школе вместе с ним за партой. Вот и все. Дети это, я не знаю, если бы их не было, я не знаю, что было бы. А так смысл жизни это точно. Я из-за них только вот и кручусь, как белка в колесе. То там, то там. Деньги же надо зарабатывать. Каб больш часу праводзіць з дзецьмі, Віктор Іванович уладкаваўся слесарам у чысцінскую школу, дзе наведваюць заняткі 3-класнік Елизар і першакласніца Ліза. А пакуль дзеці на канікулах, сям'я рыхтуецца да Новага года, чакае спаўнення жаданняў, дабрыні і спадзяецца, што апошні не абмяжуецца толькі зімовымі святамі, а будзе побач круглы год. Алеся Ушакова, Вольга Капцёнак, МКТБ. Выратоўвалі Деда Мороза, акулу і Новы год. Напярэдадні канікул маладзечанскую санаторную школу-інтэрнат завітала шмат гасцей на чале з міністрам па надзвычайных сітуацыях Рэспублікі Беларусь Вадзімам Сіняўскім. Тэму працягне наш карэспандэнт. Каля 200 дзяцей з усіх куткоў Беларусі вучацца, жывуць і папраўляюць сваё здароўе ў маладзечанскай санаторнай школе-інтэрнаце. Гасцям паказалі лячэбныя кабінеты, спартзалы, басейн, пакоі рэабілітацыі для выхаванцаў установы, якія маюць праблемы з касцёва-мышачнай сістэмай. Але канікулы ёсць канікулы, і супрацоўнікі маладзечанскага гранца, таксама Цэнтра прапаганды Мінскага абласнога ўпраўлення МНС, падрыхтавалі для дзяцей інтэрактыўныя пляцоўкі з роставымі лялькамі, дзе кожны мог паўдзельнічаць у конкурсах, віктарынах, пазнавальных гульнях, а таксама пабываць на выставе спецыялізаванай тэхнікі на двары. Мне очень понравилось играть в такую игру. Там ходилка такая большая, и там бросаешь огромный куб. Сперва у меня отлично получалось, все отлично, и я победила. Дали вот такой такой альбомчик. И еще мне понравилось играть в такую игру, где там такая коробка, просовываешь руку, и там достаешь разные опасные предметы. И должен рассказать про этот предмет. И потом можешь выбрать что-либо хочешь. Вот такую вот радугу я получила. Нужно было запомнить, какие карточки, нужно было найти им пару и объяснить, для чего они нужны. И за это получила вот это. И вот те все правила, которые я сегодня узнала, которые я знала, я расскажу своему брату, и чтобы он тоже знал.
У рамках акцыі «Нашы дзеці» установу наведаў міністр па надзвычайных сітуацыях Рэспублікі Беларусь Вадзім Сіняўскі. Гости, зразумела, приехали не с пустыми руками. Мы со взрослыми подумали, с вашими учителями подумали и решили подарить вам такой сертификат, значит, на уличный спортивный комплекс для различных упражнений, которые будут помогать вам в укреплении вашего здоровья. Мы это летом обязательно сделаем, для того, чтобы у вас здесь было все еще лучше. Поэтому вот такой сертификат вашему директору Рашид я вручу. Вы, наверное, все наслышаны о том, что МЧС, вы наслышаны, учителя, создает центры безопасности населения, где проходит обучение как взрослые, так и детки. Самый большой красивый центр с различными интересными чрезвычайными ситуациями, с которыми человек может встречаться в повседневной деятельности, в повседневной жизни, он создан в городе Минске. Поэтому я вот тоже хочу вручить директору этот сертификат для посещения этого центра. И уже кто туда поедет, я так понимаю, определит руководство школы. Приглашаю вас, приезжайте, мы будем очень рады вас там встречать. Спасибо. Выхаванцы і педагогі санаторнай школы-інтэрната падрыхтавалі цікавую навагоднюю праграму. З актыўным удзелам людзей у пагонах усе разам паехалі на паравозіку шукаць Дзеда Мароза, памірылі бычка і тыграня, знайшлі тату і маму для малой акулы і выконвалі заданні разбойніцы-атаманшы. Салодкія падарункі у баулах у выглядзе пажарнай тэхнікі і пажаданні ад школьнікаў бачыцца часцей. Благодаря той инициативе нашего главы государства все руководители посещают детские учебные заведения для того, чтобы поздравить деток с Новым годом, привезти какие-то подарки. Нам, я считаю, сегодня удалось пообщаться с детьми в такой неформальной обстановке, поздравить их с Новым годом, подарить им и сладости с одной стороны, с другой стороны мы сделаем очень много полезного для этой школы в будущем, потому что детки имеют определенные проблемы со здоровьем. Я надеюсь, что это сотрудничество будет на постоянной основе и не только к Новому году. Алла Маркелова, Ольга Каптёнок, МКТБ. Канікулы з карысцю. Для дзяцей ва ўзросце ад 6 до 15 гадоў адчынілі дзверы школьны лагер з дзённым знаходжаннем. Змена доўжыцца 6 дзён з 25 снежня па 9 студзеня па індывідуальным графіку устаноў адукацыі. Кошт пуцёўкі ад рубля до 6 у залежнасці ад узросту вучняў. Педагогі прыдумалі для дзяцей шмат розных мерапрыемстваў. Гэта майстар-класы па вырабу навагодніх цацак і упрыгожанняў, прагулкі на свежым паветры, спартыўныя і творчыя турніры, віктарыны і конкурсы. Таксама усім наведвальнікам школьных лагераў повары прапановваюць трохразовае збалансаванае харчаванне з вітамінамі і сокамі. Абітурыентам дадуць больш часу на рашэнне цэнтралізаванага тэсціравання па фізіцы і матэматыцы 210 хвілін замест 180. Гэта новаўвядзенне зацвердзіла Міністэрства адукацыі. Змены ўведзены ўжо на другім этапе рэпетыцыйнага тэсціравання, рэгістрацыя на якое пачалася сёння. Другі яго этап пройдзе ў студзені-лютым, трэці ў сакавіку-красавіку 2022 года. Пробнае тэсціраванне дае магчымасць абітурыентам убачыць свае прабелы ў ведах і дапамагае псіхалагічна падрыхтавацца да ЦТ. Дзве гульні, два паражэнні. Хакеісты «Дынамо Маладзежна» ў пятніцу сустракаліся ў Оршы з мясцовым «Лакаматывам». Гаспадары лёду пачалі забіваць ужо ў першым перыядзе. На 7 і 13 хвілінах у вароты «Дынамо» ляцелі дзве шайбы. Маладзежнская каманда змагла адыграць адну, вызначыўся Максім Глінскі. У другім перыядзе Дмітрый Клешчык забіў яшчэ адну шайбу ў вароты «Лакаматыва» і зраўняў лік. Але ў фінальным прамежку матча аршанцы забяспечылі сабе перамогу, забіўшы дзве шайбы ў вароты «Дынамо». Выніковы лік 4-2 на карысць «Лакаматыва». У нядзелю дынамаўцы гулялі з хакейным клубам «Віцебск». Лік на 19-й хвіліне адкрылі маладзечанцы дзякуючы намаганням Віталія Пінчука, які прыбыў на падмацаванне з мінскага «Дынамо». Аднак літаральна праз 30 секунд сапернікі забілі шайбу ў адказ. Да канца гульні хакеістам «Віцебска» ўдалося закінуць 5 шайб у вароты «Дынамо», скончыўшы матч з лікам 6-1. Да новага года дынамаўцаў чакае яшчэ адна гульня 30 снежня ў Гродні з мясцовым «Нёманам». На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Глядзіце экспрэс-навіны на тэлеканале МКТБ кожны будні дзень у 12, 15 і 17 гадзін. Таксама можете сачыць за выпускамі на нашым YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласніках, Instagram і ў тэлеграм-канале МКТБ. А з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.